Припинок – завод, газоапарат. Наступний припинок – університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – університет. Автобус рухається по маршруту номер 26. А. Припинок – університет. Наступний припинок – Гоголя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гоголя. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак – Гоголя. Наступны прыпынак – бульвар космонавтаў. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – бульвар космонавтов. Припинок – бульвар космонавтов. Наступний припинок – бульвар Шевченки. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – бульвар Шевченки. Припинок – бульвар Шевченки. Наступний припинок – Варшавское шосе. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Варшавское шосе. Паважаныя пассажиры, будьте узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак – Варшавское шосе. Наступны прыпынак – Чырванасцяжнае. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Чырванасцяжнае. Автобус рухается по маршруту номер 26. А. Припинок – Чырванасцяжнае. Наступний припинок – Колесника. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Колесника. Припинок – Колесника. Наступний припинок – Кольцевая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Кольцевая. Паважаныя пассажиры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – Кольцевая. Наступны прыпынак – 4-й форт. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак – 4-й форт. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак – 4-й форт. Наступны прыпынак – мікрараён Паўднёвы. Осторожно, двери зачиняються. Наступны прыпынак – мікрараён Паўднёвы. Паважаныя пассажиры, будьте уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак – мікрараён Паўднёвы. Наступны прыпынак – Десантная.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Десантная. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 26. Прыпынак. Десантная. Наступны прыпынак. Ковельская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Ковельская. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак. Ковельская. Наступны прыпынак. Скрыжаванне. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Скрыжаванне. Прыпынак. Скрыжаванне. Наступны прыпынак. Садоўніцкае таварыства паўднёвае 1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Садоўніцкае таварыства паўднёвае 1. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняецца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак. Садоўніцкае таварыства паўднёвае 1. Наступны прыпынак. Садоўніцкае таварыства паўднёвае 2. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Садоўніцкае таварыства паўднёвае 2. Прыпынак. Садоўніцкае таварыства паўднёвае 2. Наступны прыпынак. Дубіннікі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дубіннікі. Прыпынак. Дубіннікі. Наступны прыпынак. Вуліца Дружная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Дружная. Прыпынак. Вуліца Дружная. Наступны прыпынак. Вуліца Радыяльная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Радыяльная. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Вуліца Радыяльная. Канцавы прыпынак.